Вітаю, шановні глядачі каналу. Сьогодні у нас гість в студії, ви вже знаєте. Це Хелен Мінська. Вітаю, Хелена. Вітаю вас, Віталійович. Да, друзі, по-перше, я дякую всім, хто вже поставив подобайки, хто чекав наш стрім. Не запланований стрім, не анонсований, тому що так все вийшло трошки спонтанно. Але ми давно спілкувалися з білоруською опозицією, ну правильно так поки що називати, поки що, да? Ось. І дуже цікаво, як помінялася ситуація в Білорусі. Ми слідкуємо постійно за цією ситуацією. По-перше, зараз Хелен у Києві, я так розумію. Скажи, будь ласка, наскільки це правда, неправда? Вітаю, шановне господарство. Я хотіла би скористатися мовчимостю і розмовляти родною мовою, тому що докладно веду, ви її розумієте. Я спілкуюсь українською вільно, але коли в мене є можливість скористатися білоруськомовним, як це сказати правильно, осередком, да? Оточенням, я користуюсь білоруською мовою, і сьогоднішній стрім хотіла би провести його беларускамоўным, тому што ён больш будзе стасавацца пытання ў Беларусі. Мы будзем размаўляць пра Беларусь, і тут я бачу зараз трошки на нас сварацца па часе. Сябры, прабачце, калі ласка, Сергей Иванович ужо каардынаваўся са мной, тому што я вельмі занятая зараз, і вось у нас такое вакенца было магчымасці, і мы ім вырашылі скарыстацца. Таму прабачце, калі ласка, мы не хацелі нікому заважаць, але вось так адбылося. Так, дійсно, з Білорусі, з білоруської опозиції мяне трошки павысілі ў гэтым сэнсе, тому што з нядаўняга часу я пастаянны ўпаўнаважаны прадстаўнік каманды Мікалая Статкевіча «Народная грамада ва Ўкраіне». Вось, ну і паралельна з гэтым мы вядзем ва Ўкраіне такія украінска-беларускія праекты, яны кранаюцца бежанцаў з Беларусі, і вось сёння пра гэта мы і будзем размаўляць, пра тое, што адбываецца ў Беларусі, тое, што нам вядома, і пра тое, як мы сябе паводзім за мяжой, і якія ініцыятывы ствараюцца ад беларусаў, у якіх ёсць магчымасць працаваць вольна. Дякую. Я звертаюсь до глядачів каналу. Будь ласка, я постійно прохаю про це. Будь ласка, щоб приєдналися до нас якомога більше глядачів, зробіть посилання у свої соцмережі. Це не так тяжко зробити, ви вже знаєте цю процедуру. Будь ласка, скопіюйте посилання на YouTube і скиньте посилання в усі свої групи в Фейсбуці, в Твіттері, в Телеграмі, де ви в яких групах знаходитесь. Прямо в групу скидуйте посилання, тому що анонса не було. Насправді людина зайнята, і потрібно, щоб якомога більше людей до нас приєдналося. Це буде просто ваша допомога. Дуже багато людей постійно це наголошують. Чим я можу допомогти? Я не блогер там і не магнат який-небудь. Ви навіть цим можете допомогти, просто прорепостити і зробити таку рекламу. Дуже дякую, що відгукнулися. І, будь ласка, прорепостіть на білоруські сайти, білоруським блогерам, щоб теж білоруси до нас приєднувалися. Хто нас дивиться з Білорусі, будь ласка, пишіть і задавайте теж запитання, які вас цікавлять. Окей. Новий рік був у Києві, я так розумію. Правильно, Хелен? Я, скажем так, не вымушана гэта ініцыятыва пайшла ад сэрца. Мы ездзім па ўсёй Украіне зараз, таму што беларусы знаходзяцца паўсюль, і ў сілу нашай працы мы ездзім. Прыватна я сустракала Новы год з сям'ёй, сваёй сям'ёй. Я была ў Цярнопылі, гэта вельмі важліва для мяне, гэта мой родны куточак, і вядома, што душа моя адпачывала з маімі блізкімі. І размова з беларусамі, гэта было складана, таму што інтэрнэт у іх і так працуе дрэнна, а ў Новы год пачуць матулін, маёй матулі голас, гэта амаль было немагчыма, але мы здолелі, і больш-менш Новы год для нас быў такім днём адпачынку, таму што 5-й месяц мы працуем проста 24/7, не пакладаючы рук. Мы не спім, не даедаем, і вось у гэтым сэнсе Новы год для нас гэта некалькі гадзін такога спакою, калі людзі тэрмінова не звяртаюцца, калі няма нейкіх тэрміновых спраў, дзе неабходна ляцець, вырашаць.
Таму, ну, Новы год у гэтым кантэксце для мяне, як для беларускі, якая знаходзіцца ва ўкраіне, прайшоў вельмі спакойна. 1 числа мы ўжо былі на пасту і працавалі. Угу. Хелен, ви казали, що ви офіційний представник у цій політичної, це політична сила, політична партія, це якась політична опозиційна, як це от правильно назвати, як це? Команда Миколая Статкевича, Так. гэта сацыял-дэмакратычная партія Народная грамада. Угу. Наш лідар зараз знаходзіцца за кратамі. Таксама знаходзіцца паплечнік наш, гэта Сергей Спарыш, ён з'яўляўся адным з таких кіруючых пасад у нас, займаўся медыа, займаўся ЗМІ. І вось 2 чалавекі зараз у нас вязні ўжо амаль паўгады. Больш за паўгады, прабачце. І вядома, што мы тут зараз вядзем, ну, я прыватна, як прадстаўнік каманды, канешне, барацьбу за іх, таму што першая і галоўная праблема – гэта спробы прыбраць іх з інфармацыйнага поля. Вы ўсе цудоўна ведаеце нашага блогера Шэрага Ката. Так, що з ним? Пітер Козлов, вядомы чалавек, і сутыкаемся таксама з пазіцыяй, што тыя, хто быў вядомы да 9 жніўня, выпадкова пасля 9 жніўня, пасля выбараў, якія адбыліся ў Беларусі, яны чамусьці з інфармацыйнага поля выбіваюцца, таму што прыйшла умоўна новая нейкая апазіцыя. А вось, як казаў Валентин Троцкі, якой быў у вас у госцях, я вас на плошчы не бачыў. То бок, вось такой распадзел. Нібыта ёсць старая нейкая апазіцыя, ёсць новая апазіцыя. Ну, нам дакладна вядома, што ёсць жывая апазіцыя, часціна якой зараз знаходзіцца і катуецца у Беларусі за кратамі, а тыя, у каго ёсць магчымасць паведаміць, што яна жывая, што яна існуе, яны, вядома, гэта робяць. І вось я адна з тых, хто вымушаны быў пакінуць тэрмінова сваю краіну, тэрмінова выехаць і тут ужо працаваць і ў палітычным полі, і зараз вось наша ініцыятыва з бежанцамі, яна вельмі неабходна тут ва ўкраіне, таму што альтэрнатыўных пляцовак, альтэрнатыўных ініцыятыў амаль няма. Таму я падзяляю сябе як палітычную асобу і як грамадскую сваю працу. Таму пытанне народнай грамады, нашы актывісты зараз вымушаны хавацца, яны палююцца, яны усе палююцца з боку сілавых структур, усім ім пагражае небяспека. Самая, напэўна, громкая такая гісторыя астатняя, якая нам была вядома. Мікола Дзядок не з'яўляецца актывістам народнай грамады. Мікола Дзядок – гэта вядомы лідар апазіцыйны анархісцкага руху. І мы былі адны з тых першых, хто пабачыў паведамленне пра тое, што гатуецца забойства Міколы Дзядка ў турме. Мы, вядома, разагналі вельмі моцна гэтую тэму па сетках сваіх беларускіх, таксама прасілі украінскіх сяброў далучыцца, таму што беларуская ўлада, яны робяць усё магчымае, каб хутчэй прыбраць вось гэты сацыяльны выбух, якой зараз у Беларусі. Прыбраць вядомыя імёны з поля зору. То бок мы дакладна ведаем, што з Міколай вось гэтая гісторыя адбываецца, мы яго адбіваем. Сябры, я бы папрасіла вас звярнуцца таксама да беларускіх рэсурсаў апазіцыйных, якія вы ведаеце. Пра Міколу Дзядка пішам мы ўсе. Нам стала вядома, што гатуецца нібыта сардэчны нейкі прыступ, у яго павінен адбыцца. Нават нехта называе лакацыі, бацька яго дакладна паведаміў тое ж самае, ён пацвердзіў гэтую інфармацыю, таму давайце разам гучна не дадзім забіць беларуса-апазіцыянера. І ў гэтым плане мы працуем па ўсіх, таму што прыватная гісторыя Мікалая Статкевіча, калі яму адмыкаецца кнопка тэрміновай дапамогі ў камеры, то бок ён чалавек ужо сталага узросту, да, там можа нешта адбыцца такое, і чалавек проста банальна фізічна не можа выклікаць дапамогу. Вось такія рэчы адбываюцца, тое, што нам даносіцца. Таксама ёсць паведамленне ад Сергея Ціхановскага, ад Паўла Северынца, і усе гэтыя імёны і прозвішчы, яны павінны быць у інфармацыйным полі, таму што ім зараз пагражае вельмі вялікая небяспека. Таму шчыра дзякую, што надалі такую магчымасць зноўку нагадаць пра іх.
высветліць іх імёны і, мабыць, такім чынам інфармацыйна абараніць іх ад нейкіх рэчаў, якія могуць адбыцца з імі там, таму што нам, на жаль, зараз пакінулі выключна магчымасць пісаць ім лісты. Я хотів би уточнити, Хелен, про Тихановського, про блогера, який сидить, і про інших блогерів, наприклад, Сірий Кот, і хто ще з блогерів. Які перспективи, по-перше, які перспективи? По-друге, насправді загрози, тому що може бути тиск на самого чоловіка. Тихановська зараз, вона в Литві чи в Латвії, я точно не пам'ятаю, десь в одній... Ось, і чи може бути загроза його життю в зв'язку з тим, щоб тиснути на його дружину? І яка загроза для самих блогерів, яких закрили блогерів, то що багато блогерів не зрозуміло, чи канали позносили, чи з ними щось сталося, з іншими блогерами, які працювали в Білорусі. От що в тобі відомо, якісь останні новини з приводу блогерів? Ведаеце, нават тыя блогеры, якія раней лічыліся з майго боку не вельмі такія, скажем так, я не падзяляла іх погляды, але тут чалавечы фактар павінен спрацаваць, таму што кожнаму з іх гэта пытанне жыцця. Кожнаму з іх пагроза ідзе. Вось зараз прыватна мною будзе таксама высвятляцца тэма Ігора Лосіка, ён галадуе ўжо месяц. Яму крыюць крымінальны артыкул. Наших беларускіх блогераў іх прыцягваюць да крымінальных справ, усіх. Іх ставяць на адзін бок з палітычнымі лідарамі, то бок лічыцца, што яны займаліся ўсе арганізацыяй тых падзей, якія адбываюцца зараз у Беларусі, і там розныя тэрміны ад 3 до 15 год, гледзячы на то, колькі фантазіі ў суддзі і колькі яна хоча даць чалавеку, наколькі зачыніць яго. Дзіма Казлоў знаходзіцца за кратамі па крымінальнаму артыкулу. Нам вядома, што не было яшчэ судоў, яму не выдвінуты абвінавачванні ніякія. Ігору Лосіку павінны зараз выдвінуць абвінавачванні. Ён пайшоў у пратэст, ён аб'явіў галадоўку, вось месяц ён ужо галадуе. Таксама галадоўку падтрымлівала яго жонка, яна таксама адзінае, што выйшла з галадоўкі, і мы зараз просім таксама, хто піша лісты ў Беларусь вязням, калі ласка, Ігора неабходна выводзіць, таму што мы не лічым, што вось такая жертва Лукашэнкі плеваць на людзей, ён іх забівае, ён іх катуе і гвалтуе, і яму беларус адным больш, адным менш, абсалютна, чым менш, як ён кажа, тым лепей, менш вас на пратэсты будзе цягацца. Плюс у нас знаходзіцца за кратамі Владзімір Неронскі. Сёння прыходзіла паведамленне, што ён дрэнна сябе пачувае. Падчас, пакуль ён знаходзіўся ў камеры, ён перахварэў на каранавірус, і у яго быў мікраінсульт, і яму не была надана медычная дапамога. Там знаходзіцца таксама Сергей Петрухін, там знаходзіцца Кабанаў, я не памятаю, Владзімір, здаецца, імя. І, вядома, Сергей Тихановскі. Сергей Тихановскі нейкім чынам праз адваката змог паведаміць, што больш-менш пачувае сябе нармальна. Але яны усе як адзін, як могуць, адтуль паведамляюць, што яны вельмі на нас спадзяюцца, што ў Беларусі сітуацыя зменіцца, і яны пабачаць неба не ў клетку, а абдымуць сваіх сваякоў. По блогерах ситуація пакуль вот така. От цікаво просто, а що інкримінують блогерам, наприклад? От Сірий Кот, да? Що йому можуть? Зраду державну, чи якісь призиви до... Я от не дуже розумію, що можна інкримінувати. Розні артикули, але усі вони базуються вакол одної теми. Це або організація масових сходів, або заклики до масових сходів, або заклики до організації масових сходів. А прыватна Мікалая Статкевіча і Сергея Тихановскага прыцягнулі да вядомай справы вагнераўцаў. Памятаеце, нібыта Лукашенко тут правёў спецсупертаемную аперацыю па затрыманню вагнераўцаў, і вось праз некаторы час нам стала вядома, што, аказваецца, яны былі ў адной сцэпкі з вядомымі Сергей Тихановскі і Мікалай Статкевіч,
і на падставе гэтага ім змянілі крымінальныя справы, калі дагэтуль яны ішлі па артыкулу да 3 год, то зараз і Сергею, і Миколаю Вікторовичу свеціць да 15 год за кратамі. То бок артыкулы розныя, але тэрміны прыблізна 3, 5, 10, 15 год. Таке ще запитання я зараз задам. Я звертаюся до глядачів каналу. Дякую за ваші вподобайки. Майже така кількість, скільки людей дивиться. Будь ласка, хто зайшов, ставте вподобайки. І, будь ласка, ще раз таке прохання. Зробіть копіювання цього стріму і скиньте копіювання в свої соцмережі. Це така буде ваша допомога, ну, як реклама, розумієте, так? Ось, дуже прошу. У мене таке запитання до Хелен. Як, наприклад, держава Україна на офіційному рівні і сусідні держави по відношенню, наприклад, як веде себе Україна по відношенню до таких стран Балтії або до Польщі в порівнянні до людей, до біженців, до політичних біженців? Чи відрізняється якось те, що робить Україна, і те, що робить, наприклад, Польща або Латвія, Литва, Естонія? Я маю на увазі на державному рівні. Тому що ми не сталкуємося з цим, і нам навіть цікаво, наскільки держава Україна допомагає, не допомагає, робить якісь перепони, наскільки це реальна ця допомога, чи може зовсім нема допомоги по відношенню до політичних біженців? Ну, скажем так, что Украина по структуре законодавства не мае позиции політичный беженец. Есть просто статус беженца, або есть статус человека, якому необходимо надать додатковую оборону. То бок поняття політичне адсутнічае, але тым не менш по процедуры, калі высвятляецца по якой іменно пазіцыі будзе чалавек, то бок гэта беженец звычайны, або гэта палітычны, якому неабходна надаваць нейкую дадатковую абарону, захіст в Украіне. Нібыта на дзяржаўным узроўні яно існуе. Па працэдуры я, на жаль, не магу зараз дакладна сказаць, таму што вось 5-й месяц я тут, і справы гэтыя, якія былі зачыненыя, і мы бачылі нейкі эфект ад іх, я аніводнай не ведаю. Таму мы, вядома, адсочваем гэтую працэдуру, таму што яна вельмі важлівая. Я не хацела бы зараз дыскрэдытаваць Украіну ў вачах нашых сяброў або людзей, якія будуць глядзець гэты стрым. Я хацела бы тут зрабіць вельмі моцны акцэнт, і я яго заўсёды кажу сярод беларусаў, якія сюды заязджаюць, і яны, мабыць, чымсьці незадаволены. Першая пазіцыя, якую я хацела бы нагадаць, ва Ўкраіне ідзе вайна. А на сходзе ўкраіне і сёння гінуць людзі. Таму пытанне бежанцаў беларусаў, хутчэй гэта пытанне не ўкраінскай дзяржавы. Так, яны на заканадаўчым узроўні надалі магчымасці нам атрымаць прытулак. Я шчыра кажу, я вельмі ўдзячна за тое, што аніводны беларус за ўвесь час, пакуль я тут знаходжуся, і за ўвесь час, колькі мы займаемся бежанцамі, не быў высланы з Украіны. Ён не быў дэпартаваны. У нас ёсць адзін выпадак, але ён асобны. Гэта наш кейс называецца казах. Гэта чалавек, ён нарадзіўся ў Казахстане, з 5 год жыў у Беларусі, прайшоў праз мяжу, праз ражку нелегальна ва Ўкраіну, і зараз ён знаходзіцца ў лагеры для бежанцаў тымчасовага затрымання, але па умовах зноўку мы з ім кожны дзень тэт-а-тэт размаўляем, з яго боку нейкіх там паведамленняў, што над ім здзекваюцца або нешта дрэннае з ім адбываецца. Не, такога няма. Наадварот, тут па працэдуры, я шчыра кажу, мы не сутыкаемся з бюракратыяй, мы не сутыкаемся з карупцыяй, мы не сутыкаемся з незадаволенымі абліччамі, чаго вы сюды прыпёрліся. Просто на дзяржаўным узроўні гэта працэдура, якую неабходна прайсці. Дапамогі няма, але калі ёсць жаданне працаваць, заставацца тут, неабходна з боку беларусаў прыняць некаторыя меры, каб гэта атрымаць. З працы вельмі складана. Ёсць складана з боку украінцаў, то бок украінцам самім складана ў Украіне з працы, а беларусам тым больш, таму што у нас стаіць тут две заслонкі. Першая заслонка – гэта атрыманне дазволу на працу.
Ён каштуе на год 8,5 тысяч быў да Новага году, і гэта на год, і 12,5 тысяч гэта на 3 годы. Дазвол на працу для беларуса як замежніка, і плюс зарплата мінімальная з Новага года у беларуса павінна быць не менш за 60 тысяч гривень, плюс падаткі наверх, гэта прыблізна 80 тысяч. То есть, ну, як я смеялася, я казала, я не могу устроиться ў Верховную Раду працаваць нават прыбіральніцай, таму мне такая зарплата не свеціць. Вось, і тым не менш, шчыра кажу, калі мы будзем разглядаць пытанні на заканадаўчым узроўні, гэтае пытанне разглядаць і рэгуляваць, зноўку усе нашы паведамленні ў Міністэрства адукацыі, звернення да структуры, якія займаюцца пытаннямі Беларусі, аніводнага разу нам не было адмоўлена, і аніводнага разу нам не сказалі, мы гэтае пытанне разглядаць не будзем. Міністэрства адукацыі, яны гатовы былі прапрацаваць праграмы для беларусаў, якія апыніліся нават у той сітуацыі, калі ў іх няма дакументаў на руках. То бок у нас якая сітуацыя адбылася? Студэнты пачалі выходзіць на пратэсты, іх адлічвалі з інстытутаў, і на рукі нават не давалі паперы, што іх адлічылі. То бок дзеці нашы выязджалі фактычна ні з чым ва Ўкраіну. І пад гэтых нават дзяцей гатовы былі распрацоўваць праграмы. Адзінае, што мы не набралі колькасць студэнтаў неабходную, каб фарміраваць цэлую праграму. Таму я ўпэўнена, што калі будзе неабходная колькасць людзей, у якіх ёсць запыт на нейкую праграму, вядома, мы будзем працаваць у гэтым напрамку. І яшчэ раз падкрэслю, нягледзячы на тое, што ва Ўкраіне ідзе вайна, яна адчыніла свае дзверы ў сваю хату, дазволіла нам сагрэцца, накарміла, і на сёння, я шчыра кажу, беларусы, якія знаходзяцца ва Ўкраіне, яны пачуваюць сябе вольна, яны не абмежаваны, і ну, я не ведаю выпадкаў паміж украінцамі і беларусамі, каб былі нейкія праблемы. Дякую. Дякую. Пишіть ваші запитання, якщо в кого є які запитання. Я поки що буду задавати ті, от, які раніше глядачі задавали, що ми з вами обговорювали. Зараз опозиція перейшла, ну, трошки поміняла тактику з точки зору влади, офіційної влади, яку ніяк не хоче здавати Лукашенко. Вони, ну, так нас вчили ще в радянські часи, що потрібно арештовувати зачинщиків, головних, щоб не було лідерів спротиву, потім потрібно не допускати масового скупчення, щоб не було, тому що, ну, це все зрозуміло, і влада це все виконувала, білоруська влада, люди перейшли у двори, там, протести перейшли, ну, протести сусідів, чи як воно називається, але багато скептиків кажуть, що це не приводить ні до яких змін, тому що в радянські часи на кухнях теж бубніли, критикували радянську владу, розказували анекдоти, і це нічого не дає. Але я кажу, ну, а що ви хотіли? Ну, який вихід із ситуації? Яке суспільні, ну, от, настрої в суспільстві? Багато вже зневіри є у людей, чи навпаки, люди ще більше обозлилися, як то кажуть, на цю владу. Ви ж спілкуєтеся з білорусами, які залишились на місці. От, які настрої там всередині? Я вас, Сергій Іванович, поважаю за те, що мені завжди хочеться вам контраргумент позитивний дати. Перше, тут я би хотіла звернути увагу. Білорусі зараз за 26 років почали між собою знайомитися. Смерть Ромы Бондаренка, яна вельмі аб'яднала усіх, то бок вось маленькі дворык, плошча Перамен, гучыць вельмі моцна, але плошча Перамен гэта побач з маім менскім домам, я цудоўна ведаю гэтую лакацыю, і вось смерть Ромы Бондаренка, якой быў забіты ў двары, якой проста спытаў, што адбываецца, чаму прыйшлі нейкія людзі, і яны спрабуюць прыбраць нейкія стужкі. Ён быў забіты за чырвона-белы сцяг. Ён быў забіты за тое, што ён проста не хацеў прапусціць нейкага бардаку ў сваім двары. Вы потым ведаеце, быў мемарыял, была варта, потым быў жудасны разгон на варце Ромы Бондаренка. Зараз варты беларуская ўлада атрымала па ўсім свеце. Мы іх арганізуем, таму што прыватна я адна з тых, хто
прысутнічае ў суполкі Беларусі за межах, хто з'яўляецца адной з прадстаўнікоў дыяспары. Прыватна я прадстаўляю беларускую дыяспару ва ўкраіне, я не адна. І ў гэтым сэнсе Беларусь, да, яна зараз ціхенька сядзіць, таму што, ну, умоўна ціхенька. Па-першае, дваравыя чаты дазваляюць каардынавацца, то бок яны выходзяць выпадкова. Вы не будзеце ведаць ані час, ані лакацыю. І вось за рахунак гэтага немагчыма зараз падвозіць аўтазакі і ўсё рэшта, то бок людзей не паспяваюць хапаць. Гэта крапкава адбываецца. Вось сёння затрыманні былі, каля 20 чалавек затрымана, але гэта па розных лакацыях. Такім чынам яны спрабуюць не прапусціць масавы гвалт. Вы ж ведаеце, што нібыта з Рашкай быў падпісаны нейкі дагаварняк, што росгвардзейцы, гэтыя пеўні, маюць права на тэрыторыі Беларусі выхоўваць беларусаў. Я хотів задати ще одне запитання, но ти так. Давайте будзем аб'ектыўнымі. Іх там неты былі ў Беларусі яшчэ ў жніўні і да жніўня, то бок вядомая гісторыя, проста неяк, прабачце, груба скажу, але мне мои сябры украінскія кажуць, што гэта не мацюк, канстатацыя факта. Пыло проста гэта задакументаваў. Таму ў гэтым сэнсе тое, што дваравыя чаты аб'ядноўваюцца, мы чакаем хвалю новую пратэстаў, таму што будзе ўсе беларускі сход, якой ініцыяваў ужо Плешывы, і там будзе разглядацца пытанне новай канстытуцыі, з якой мы, вядома, не пагаджаемся. То бок, якая канстытуцыя, калі ў цябе генацыд у краіне. І ў гэтым сэнсе мы чакаем, што бліжэй к вясне вось тыя групы маленькія, якія ведаюць адзін аднаго, якія давяраюць адзін аднаму. Я б не хацела тут зараз даваць вялікую колькасць інфармацыі, таму што гэтым, вядома, скарыстаюцца тыя, каму няма неабходнасці карыстацца. Адзінае, што я магу сказаць, што такой еднасці, разумееце, вось 5 месяцаў прайшло, нам спрабавалі навязаць белыя стужкі, да, капітуляцыі. Там пакіньце нейкую белую стужку, на руцэ капітулюйце, да новай нейкай апазіцыі. Беларусы замест гэтага паднялі бачабасцягі, бел-чырвона-белыя. Спрабавалі навязаць нейкія песні перамен, што мы чуем? Разбуры, турмы, муры, жыве Беларусь. Зараз з'явілася новая цудоўная песня «Нізкі з перамен». То бок, усе гэтыя паттерны, якія спрабуюць навязаць беларусам, што пратэст здуўся, ды ён не здуўся. Паслухайце, калі ў краіне выходзіць 30-50 двароў штодзённа, дзе пратэст здуўся? Проста яны не могуць, па-першае, сабрацца, каранавірус бушуе, іх не лікуюць. Турмы Беларусі перапоўненыя, камеры, нават калі у камеры няма чалавека хворага на каранавірус, ім абавязкова туды падсадзяць. Усе актывісты, якія выходзяць з сотняў, паведамляюць пра тое, што ўся камера хворая на ковід. Яны не атрымліваюць медычную дапамогу. Таму, па-першае, гэта небяспечна збірацца вялікім гуртом. Па-другое, верагоднасць таго, што чарнашмотачнікі без адзнакаў у балаклавах з'явяцца ў вялікай колькасці і пратэст будзе задушаны ў вялікай колькасці, зараз вялікая. Плюс не забываем пра іх там нетаў, якія таксама працуюць у Беларусі. Таму, мабыць, вось гэтая дэцэнтралізацыя, плюс сёння прыйшла навіна, што на 8% разагналі інфляцыю ў Беларусі толькі ў 2020 годзе. Гэта ўжо блізка да гіперінфляцыі. У хуткім часе яна стане проста некантралюемай. Мы павінны проста даціснуць, мы павінны беларусам дапамагчы. Беларусы выходзяць з цягамі там, а мы ўжо на ўзроўні, дзе мы вольныя і незалежныя, плануем і робім усё магчымае, каб і Украіна у тым ліку далучылася да санкцый, каб і Украіна у тым ліку не купляла беларускую прадукцыю, каб і Украіна у тым ліку не распавядала цудоўна, як яны сэканоміць на беларускай энергіі, калі будуць адтуль купляць нейкія рэсурсы. Паслухайце, у Беларусі генацыд. Там за украінскія гривні будуць забіваць беларусаў. І вось такая палітыка, якая нібыта абіляе кошты Украіны, мне не падабаецца. Вядома, мы гэтае пытанне будзем тут падымаць. Чаму? Чаму так адбываецца? Таму што вы з аднаго боку ратуеце беларусаў,
а з другого боку даєте кошти на те, каб їх забивали і біженців ставало більше. Дякую. Тут Артем запитує, запитайте Хелен, чи сидить ще досі Валентин Троцький? Таке питання від глядача. Валентин Троцкий – это правая рука Миколая Статкевича. Я не хотела бы зараз поведомлять про яго, ён не сидит, Ага. ён на воле. Адзінае, што, скажем так, ён знаходзіцца там, дзе знайсці яго вельмі складана, і сувязі з ім ёсць, але інфармацыю мы амаль не надаем, як і па іншым актывістам. Усе тыя актывісты, якія могуць выйсці ў эфір і нешта паведаміць, на канале Народная грамада яны ёсць. Угу. Зараз дакладна у інфапросторы вы можете пабачыць Алену Давыдову, яна ў страйку, гэта гомельская ячэйка наша, і Вераніка Мішченко, яна час ад часу робіць адтуль, ізнутры, на сваім канале Вераніка Мішченко праводзіць запісы відэа, час ад часу нават стрымы у яе атрымліваецца праводзіць, і на канале Народная грамада таксама яны выходзяць, ну, тут усё залежыць ад сітуацыі і ад магчымасці. Це на Ютубі канали ці? Так, YouTube-каналы, я бачу чат, я зараз з вашого дозволу можу скинуть на гэты добре, звичайно. Угу. Там вось тая жывая апазіцыю, про якую распавядаюць, што яна, па-першае, нічога 26 год не рабіла, і па-другое, яе не існуе. Ну, вось на гэтых пляцоўках можна іх знайсці спакойна. Хороше запитання Наталі задає. Чи можна передати листа з підтримкою заграти блогеру Сірому Коту? І як це технічно можна зробити? Або і іншим активістам? Так, час ад часу на маём канале Хелен Мінская з'яўляецца інфармацыя, тусуюць пастаянна людзей. Вось не так давно перавезлі з СІЗА КДБ Калеснікаву на Валадарскага, хто прыхільнік Марыі Калеснікавай можа ёй напісаць. Мы удакладняем інфармацыю, і сёння я дадам таксама на свой канал рэсурсы. А рэшта вы можете глядзець на вясне, гэта наш агульны такой рэсурс, вясна, яна надае інфармацыю па палітвязнях, і там можна лёгка знайсці адрэсы, пісаць не проста можна. Я вас вельмі прашу, я просто заклікаю вас, таму што гэта адзіны звязок наш з імі там. Яны не атрымліваюць амаль лісты, але нават тыя лісты, якія прабіваюцца, яны час ад часу, нават з фідбэкам, яны могуць адказаць, і вы атрымаеце таксама ад іх вестачку. Усе мы лісты стараемся публікаваць, таму ў гэтым сэнсе, сябры, конечно, калі ласка, пішыце, таму што гэта для іх. Вы ж разумееце, што там зараз працуе машына КДБ, якая ім кажа кожны дзень, што ты не халеры, ты там на волі не патрэбен, пра цябе там ніхто не ведае. Пра ЗМІ ў цябе не распавядаюць, у газетах пра цябе не пішуць, сябры твае пад вокнамі Валадарскага або іншага СІЗА не крычаць, хаця крычым, яны нас чуюць. І вось гэта все дэматывуе людзей там. А калі яны атрымліваюць лісты, і калі ў лісце напісана нас тысячы, нас мільёны, гэта вельмі іх ратуе там. Яны трымаюцца. Таму, калі ласка, пішыце. Пишіть обов'язково, це теж от люди запитують, що я можу зробити. Ви можете от зробити, прорепостити, розказати своїм сусідям, розказати в своїх соцмережах, і це дуже багато, насправді, це дуже багато, і це буде ваша дуже серйозна підтримка. У мене наступне запитання. Я сподіваюся, якщо я не громадянин Білорусі, але я так між своїми колегами обговорюю варіанти розвитку ситуації з точки зору аналізу, як же ж буде розвиватися ситуація, як Кремль бачить, тому що Кремль дуже зацікавлений, так, щоб Білорусь нас, як то кажуть. Як вирулити цю ситуацію? Ми прекрасно розуміємо, що після цих протестів Лукашенко здався, повністю здався Кремлю, і він буде виконувати всі кремлівські забаганки. Але Кремль вже, як то кажуть, почувствував кров
І Кремль, один із варіантів буде, щоб Білорусь не пішла в напрямку Євросоюзу, наприклад, да? Один із варіантів це буде поставити свою людину замість Лукашенка. Ми це минулого разу із Хеленом обговорювали, я бачив цю небезпеку, постійно я наголошую плани Кремля, тому що ми повинні знати, які в Кремля плани, щоб розуміти, як може розвиватися ситуація. І зараз Кремль, більш за все, що може готувати якусь здачу Лукашенка, або зробити якийсь там щось Лукашенко мудрує про якусь конституційну якусь реформу, або ще таке щось інше. От Хелен затронула цю тему, а зараз хотілося б більш докладно розглянути, так? Що каже влада, що каже сам Лукашенко, які пропозиції, що вони там мудрують з цією конституційною реформою, і що люди думають про цю конституцію. Тому що я розумію, що вони сподіваються отримати якусь підтримку, щоб збити цей накал, так? Спротиву, що ось він же пішов на уступки з цією конституційною реформою і так спробувати підрулити ситуацію для своєї вигоди. От що ви думаєте з цього приводу? Так, я тут ще трошки зачеплю питання з чату на конт Крим, ці лічать білоруси Крим українським. Давайте, сябри, домовимося одразу. Білорусь, який визнає Крим не українським, ён дазваляе захапіць Беларусь. Беларусь з здаровым глуздам разумее, што тэрытарыяльная цэласнасць краіны гэта першапачатковая. І акупацыя гэта страшна. Акупацыя гэта небяспечна. Таму з здаровым глуздам беларус ніколі не скажа, што Крым не украінскі. Крым украінскі быў, ёсць і будзе. Ён зараз акупаваны, і беларусы, як і украінцы, чакаюць, калі ён павернецца проста ў юрысдыкцыю Украіны. Таму што калі драбяць адну краіну, крычаць, што маю краіну чапляць нельга, давайте аб'ектыўна, гэта дысананс у галаве. Таму я, як беларуска, ад сябе паведамляю, і ўсе мае беларускамоўныя, небеларускамоўныя сябры датрымліваюцца таго, што на мапе Google неабходна, каб рыску прыбралі, і вось гэты паўостраў, ён быў тэрытарыяльна з Украінай і пад сцягам Украіны, вядома. Другое пытанне, да, дзейсна, вось тут мы зараз будзем абмяркоўваць утручанне вось гэтае расійскае, як яно ўплывае на нашыя краіны, таму што, шчыра кажу, усе украінскія мае сябры, з якімі я размаўляю, тут кажуць, што вы ідзеце крок за крокам, по той же самой схеме, по той же самой методычке, нічога не мяняецца. Зараз першае, для чаго Канстытуцыю неабходна змяніць з слоў Лукашэнкі? Гэта адцягнуць увагу, вядома. Таму што ідуць пратэсты. Пра гэта ведае ўвесь свет. Зараз вельмі моцна мы адчуваем, вельмі моцна дыскрэдытуюць любыя ініцыятывы беларускія, якія ствараюцца за мяжой. Любая ініцыятыва, якая накірована на дапамогу, яна пад інфармацыйнай атакай, і мы таксама, мы не выключэнне. Таму тут, ведаеце, яны ж не кладуць праблему ў адзін кошык, яны раскладаюць яе па шмат кошыках. І тут мы зараз будзем чуць пра новую канстытуцыю, пра тое, што ЗША скупіла там усіх апазіцыянераў, і мы ўвесь гэты час атрымлівалі ад іх кошты. Пра тое, што ў Европе ей не даюць беларусам спакойна жыць. То бок, гэтую мантру ўжо ўсё вядома праходзілі. Мы, як украінцы, у гэтым сэнсе, у хуткім часе у нас тое ж самае будзе адбывацца. Адзінае што. Зноўку кажу, як бы нам не спрабавалі навязаць белыя стужкі на рукі, мы падымем бэчы басцігі, як бы нам не навязвалі перамен, мы ўсё равно будзем спяваць муры. І ў гэтым сэнсе Лукашэнкі нічога не застаецца. Гэта дыктатар, якой не можа пакінуць свой пост. Ён зараз будзе рабіць усё магчымае, каб прыцягнуць увагу да праблемы. Глядзіце, учора адбылася цікавая падзея. Прыязджаў прадстаўнік гэтай хакейнай структуры, я не вельмі шару, гэта, прабачце, пан Васіль, то ўзаемна. І вось глядзіце, яны вырашаюць пытанне па правядзенні чэмпіянату хакею ў Беларусі. І ў той же час паралельна выходзіць прям разгромнейшы фільм, як дрэнна працуе Стрыжак, дзе няма аніводнага дакументу, дзе няма аніводнага сведчання. Разумееце, то бок, вось такія знаёмыя паттерны, і я гляджу, я ж гэта праходзіла з Украіны, вось тады гэта ўсё было, гэта знаёма.
і увогуле нічога не зменьваецца. Таму усе гэтыя вбросы, якія зараз робяцца, я лічу украінскую нацыю разумнай нацыяй. Вы ўсё гэта бачыце, па якіх рэльсах гэты цягнік едзе, і вам не складана зразумець, з якой мэтой гэта ўсё адбываецца. Мы па вясне чакаем новую хвалю пратэстаў, таму што нам зноўку будуць навязваць новы хамут на шыю. А беларускія дыяспоры замест таго, каб раздрабіцца паміж сабой, таму што клін вельмі моцна ўбіваюць, мы зараз аб'ядноўваемся, таму што мы разумеем, што нас спрабуюць расцягнуць у розныя бакі, нам скідваюць кампраматы адзін на аднаго, як мы адзін аднаго здаем. Мы, вядома, смяемся, і мы вырашылі, што мы зараз будзем публічна рабіць замовы пра тое, што ідзе брахня. То бок мы паміж сабой каардынуясь, кажам адзін аднаму ў вочы, я гэтага не казаў, і я гатоў гэта пацвердзіць публічна. То бок, тут мы будзем, канешне, абараняцца. Інфармацыйная вайна ідзе, страйкуюцца каналы, мой канал таксама застрайкаваны, мне прилетела 2 страйкі за 2 дня, і вось зараз 30 страйк ён пахароніць канал, але гэта не азначае, што мы не вядзем барацьбу далей. Таму маскалі, што б яны не рабілі, яны застаюцца маскалямі. Я нагадваю, што іх месца за калючым дротам, перад якім вырыты роў з кракадзіламі. Вось, няхай сядзяць сябе на рашкі, атрымліваюць задавальненне ад пляшкі, і ўсё у іх будзе цудоўна, і няхай яны не сунуць носа ў нашай краіны, таму што не трэба ў беларусах. Беларусы партызаншчына. Гэта украінцы могуць знесці проста з аднаго маху. Беларусы ў гэтым сэнсе ціха паступаюць, вы бачыце, час ад часу з'яўляюцца паведамленні пра нейкія здутыя шыны і гарачыя машыны. Усё рэшта. Плюс сёння стала вядома, што на мапе нарэшце з'явілася нашы кіберпартызаны, зрабілі інтэрактыўную карту, мапу, дзе будуць прозвішчы сілавых структур ужо на мапе, і мы будзем бачыць, хто сусед наш непасрэдна. Таму ў гэтым сэнсе чакаем. Вось Black Map сёння ёсць. Беларусы могуць паглядзець, хто з сілавікоў побач з імі знаходзіцца, у якой кватэры, дзе можна налажыць падзяку. Таму скарыстайцеся магчымасцю і не пропускайце такой момент. Тут чат задає запитання, зараз я прочитаю запитання чату, а я хотів би просто нагадати глядачам каналу, тут Хелен розповідала про Лукашенка, так ось про новини, про чемпіонат світу по хокею. Deutsche Welle передає. Лукашенко настаивает на проведении чемпионата 2021 по хоккею в Беларуси. Правитель Беларуси заявил главе Международной Федерации хоккея, что проведет лучший чемпионат мира в истории. Deutsche Welle называет Лукашенко не президентом, бачите, называет правитель Беларуси. Правящий Беларусь Александр Лукашенко выступил в защиту проведения в его стране чемпионата мира по хоккею. На встрече в Минске с президентом Международной Федерации хоккея Рене Фейзелем в понедельник, 11 ноября, це позавчора. Лукашенко заявил, что Беларусь готова принять турнир в любое время, вся инфраструктура для этого уже готова. Если Латвия откажется, мы проведем чемпионат мира в Білорусі, это будет лучший чемпіонат мира в історії. Ну, це вони повторюють, як в Третьому Рейхі, щоб підняти престиж диктатора, проходили якісь там змагання і таке інше. Ось. І з приводу того, що якщо Міжнародна федерація хокею все ж таки, ну, я не знаю, хто може погодитись, тому що це буде реальна підтримка диктаторського режиму. Насправді дуже реальна підтримка. І багато стран, багато держав світу сказали, що якщо насправді буде прийнято таке рішення, вони будуть бойкотувати цей чемпіонат світу по хокею. Я сподіваюся, що туди не поїдуть ні українські спортсмени, ні канадські. Ну, я сподіваюся, що його не буде. Для початку. Ну, щиро кажу, ми робимо все магчымае, зараз гатуецца. Па-першае, мы завалілі учора Інстаграм гэтага Фазеля, мы завалілі яму Фейсбук, тому што мы пісалі каментары, мы былі вельмі абураныя. Разумееце, такія падзеі міма дыяспор не праходзяць, а дыяспоры гэта мільёны людзей. І мы зараз робім усё магчымае, каб Беларусь была вольнай, незалежнай, і, вядома, мы далучаемся да барацьбы. Сказаць, што беларусы, якія знаходзяцца за мяжой, нічога не робяць, но робяць сябры. Адзінае, што мы робім, згодна заканадаўству, не парушаем яго, і ад сябе ўсё магчымае.
Таму учора Фазель, сёння я ўжо бачыла паведамленне яго, што ён хацеў як лепей, атрымалася як заўсёды. Таму ў гэтым сэнсе я лічу, што мы зрабілі добрую справу, калі завалілі яму Інстаграм, ён павінен быў вымушан быў зачыніць каментары, таму што мы, ну, вось я казала, наклалі яму падзяку там. Вось, і у гэтым сэнсе, Сергей Иванович, я вам шчыра кажу, чым мы гучней, тым лепей нас чуюць, і я ва Ўкраіне таксама гучна кажу, што санкцыі, там, ну, чаму вы не вызналі нелегітымнасць Лукашэнкі? Ну што, так сказаць, ну, я не разумею, што сказаць, щелепа не працуе сказаць, што ён дыктатар, ён тэрарыст, ён забойца, ён, ну, самы жах, якой можа адбыцца ў 21 веке ў цэнтры Европы. Усе краіны свету сказалі, а ва Ўкраіне чамусьці гэта лічыцца. Ну, давайте будем дружить. Ну, какая разница? Это никакая разница, там жыццё кожнага беларуса зараз на кону. Таму ў гэтым сэнсе я лічу, што пазіцыя Украіны, яна павінна быць больш канкрэтнай, я не кажу больш жорсткай. Мы заклікаем людзей стракаваць 481 штрых-код. Гэта код Беларусі, калі ласка. Я упэўнена, што без дызайн касметыкі вы можете нормально існаваць. Мне мои сябры украінцы казалі, што ёсць альтэрнатыўная згушчонка пад кодам Украіны 481, далей там штрых ідзе украінскі. Таму, калі ласка, давайте будем дапамагаць эканамічна беларусам, таму што, ну, інфляцыя ў 8%, гэта клёва, я вам хочу сказаць. Плюс зарплаты, невыплаты, пенсіі, да, вось тыя яе бацькі нават, якія крычалі, што о, Лукашенко ніколі не затрымліваў, зараз яны поўным сваім целам адчуюць, што такое сядзець без каўбасы. Вось, таму ў гэтым сэнсе хакеісту, нават калі правядуць гэты чэмпіянат, я ўпэўнена, што першая вялікая колькасць дзяржаў адмовіцца прымаць удзел у краіне, дзе тэрор адчынены. І, па-другое, тыя краіны, якія ўсё ж такі, мабыць, нейкім чынам паедуць, гэта будуць краіны нон-грата ў нашых вачах. Мы будзем іх, ну, такім жа чынам да іх ставіцца, як да дыктатара Лукашенка. То бок людзі, якія датрымліваюцца поглядаў Лукашенка, яны таксама тэрарысты, злачынцы і забойцы, няхай не фізічна, але гэта псіхалагічна нездаровыя лідары краіны. Прабачце. Дякую. Тут глядачі приєднуються до нас, тому що ми на початку розповідали, що в застінках відбувається. Дякую, що приєднуєтеся. Ось, і дякую за вподобайки. Ті, хто прийшов, теж, будь ласка, ставте вподобайки. І, будь ласка, зробіть копіювання на стрім в соцмережі. От люди зробили, трошки людей підтягнулося. Зробіть у своїй соцмережі, хай люди підтягуються до стріму. Це по-перше. По-друге, тут пишуть, чи є тепла одежа і необхідні медикаменти, наприклад, чи речі якісь для заарештованих, які в застінках. Але от Хеленка казала, вона може ще доповнити, що робить влада. Це вона робить, ну, я не знаю, це міжнародна експертна група буде трактувати як тортури, не тортури. Вона до людей, які не захворівші, ковідних, які реально люди хворіють, підселяють туди ковідних хворих, а ви знаєте, що ця така хвороба, один може на ногах перенести цю хворобу з температурою і якось більш-менш, а для другого, незважаючи, що в нього і є великі кошти, він ІВЛ, я знаю людей, які купували собі ІВЛ, вони їм не допомагали, і люди помирали. І у кожного різна ситуація з цією хворобою. Вони навмисно це роблять, щоб люди хворіли, а там вже як повезе. Хто виживе, хто не виживе. Звичайно, що в застінках ніяких ліків, це, ну, зрозуміло, ніхто ніякої медичної допомоги не додає. І тут ми зверталися до вас, що якщо є можливість, виходьте, будь ласка, на сайти, от на Фейсбук Хелен, і вона там посилання скидувала. І я попрошу, щоб ми тут під стрімом зробили посилання, як можна зв'язатися з людьми і просто морально їм допомогти листами. Просто. Ваша підтримка, ваша моральна підтримка – це дуже важливо. Ось. Так. Тому що альтернативи у нас поки нема, ми можемо тільки писати. Писати і кричати про їх, про Шерага Кота, про Неронскага таго. Я зноўку, я падкрэслю, я да іх па-рознаму стаўлюся. Мне не заўсёды імпануюць іх погляды. Але з боку салідарнасці мы
зобов'язані людей витягувати за крату. Останні відео Миколи Дзядка, хто не бачив, будь ласка, загугліце, мне стрыканули за гэтага відеаканал, на жаль, і ён прыхованы зараз, але у сетках можна знайсці. Я Миколу прыватна ведаю. Я не ведаю, што неабходна было з ім рабіць такога, каб яго давесці до такога стану. Каб ён быў вось такой. Вы паглядзіце відэа, вы зразумееце, пра што я кажу. І я не ведаю, ці мы зможам яго абараніць, але мы павінны араць. Пішыце лісты, няхай, я заўсёды кажу, няхай тыя, хто атрымваюць паперы, яны вымушаны іх вскрываць і чытаць. Мабыць, там у хворай галаве нешта калі-небудзь адбудзецца, і ён вось праз гэты тысячы і тысячы лістоў зразумее, што ён робіць нейкую фігню нездаровую. Мабыць, такім чынам мы данесем гэта да яшчэ тых, хто не скаціўся да ўзроўню абсалютнага крывавага забойцы. Разумееце, мы з вами людзі, якія не разумеюць, як можна ад крыві атрымліваць задавальненне. Таму што, я не ведаю, як біць дзяцей. Я не магу біць дзяцей, у мяне рука не падымаецца. А там могуць гвалтаваць. І вось гэта розныя пазіцыі. Таму праз свае словы падзякі, падтрымкі, лісты, мабыць, мы калі-небудзь зможам з вами дакладна сказаць, што мы ўратавалі жыццё гэтага хлопца, таму што паглядзіце, які годны палітык або бацька, або проста спецыяліст, навуковец з яго атрымаўся. Гэта важліва. Хелен, тут запитують люди в чаті, от канали, там по 2 страйки, це вже не закриті канали, ти кажеш, знесли, в тебе є працюючий канал? Я чекаю березні, у красавіку павінны березеньцы украінскую, у мяне здымуць страйк, я адчыняю архівы, я буду выходзіць, але вельмі асцярожна, рулетка, на жаль, вы разумееце, што гэта небяспечная гісторыя, таму пакуль, прапануюць адчыняць новыя каналы, але мы зараз вельмі заняты пытаннямі бежанцаў, і шчыра кажу, тут зараз прыярытэт для іх і час для іх, таму пакуль пра каналы новыя мовы не ідзе, мы выходзім на вось дружніх нам пляцоўках. Я закіну, вядома, гэты стрым пазней да сябе на каналу, каб беларусы пабачылі, далучыліся да украінцаў, таму што, як показала гісторыя, яднацца неабходна, таму што зараз Украіна фактычна надае нам той бескаштоўны опыт, мы з вами размаўлялі. Украіна прайшла гэты шлях за нас. Яны ведаюць вынікі, і яны могуць скараціць вось гэты шлях, прымяняючы свой досвед, і ў гэтым сэнсе вельмі ўдзячна маім сябрам, вам за тое, што беларусы зараз маюць магчымасць рабіць з вынікам нейкія рэчы, то бок тыя ж самыя коктейлі Молотова, яны не бросаюцца на плошчу, а просто асцярожна закидваюцца ў фортачку. Таму... Ще таке запитання, тут глядачі задавали, от в чаті прозвучало запитання, коли вибори будуть в парламент, от в Білорусі, коли вибори в парламент, по-перше, що каже парламент? Ну, я розумію, що парламент, це як і Государственна Дума в Росії, вона повністю під каблуком влади, це все зрозуміло, місцеві, але може хтось там десь щось, хоч якось, так сподіваємось ми, чи зовсім від парламента повне одобрямс. І як правильно в Білорусі називається парламент? У нас Верховна Рада, на Росії там Держдума, а у вас як правильно? У нас две там структуры, там есть Палата представников и Совет, Верховный Совет. Верховный Совет, да, и не по-іншому. Не нагадаю. Не суть. Гэта тыя людзі, якія нічога насамрэч не вырашаюць. Я проведу маленькі прыклад. Парламенцкая кампанія была ў тым годзе, яна праходзіла, мы абіралі у палатку прадстаўнікоў. Там была такая Маша Васілевіч, вядомая, патанцавала Лукашенку пару разоў, або ён яе патанцаваў, мы не ведаем дакладна гісторыю гэтую. Гэтая дзяўчынка нібыта слёзы пускала у больніцах побач з дзеткамі, якіх пакалечылі падчас мірных акцый.
яна такая вось, ведаеце, сердабольная, сардэчная, так перажывала, што ў выніку сказала, што тыя, хто выехаў за мяжу, трэба стварыць закон, каб яны не маглі павярнуцца. І гэтае пытанне краналось медыкаў, што самае цікавае. Не айцішнікаў, не проста такіх уцекачоў, як я, напрыклад, палітычных. Гэта закраналася медыкаў. Калі яны выехалі, няхай яны сядзяць. А што вам казаць пра гэты абсалютна лялечны, ну нават гэта не лялечны тэатр, гэта ўжо цырк, і там клоуны сядзяць. Вось, таму не існуе альтэрнатыўнай структуры, якая нібыта павінна была быць процівавесам для Лукашенка. Не, такога няма. Все гэтыя структуры пад ім, і ён іх прызначае. Вось зараз новую шкурку патанцаваў, паглядзім, якую яна пасаду будзе атрымліваць. То бок, ну, тут казаць, што ў Беларусі ёсць нейкі падзел па структурах. Не, яны ўсе, я ведаеце, вось гэтыя ручаёчкі, яны ўсе ў адну вялікую раку. У канюшню мы яе называем, да Лукашенка. Сёння ён нарэшце прызнаўся, што ён прачынаецца з петухамі, з пеўнікамі, туды яму і дарогу, да пеўніку. Тут ще одне запитання. Людина задавала в чаті, що, наприклад, ОБСЄ в Казахстані признало вибори, там, що не відповідають демократії чи недійсними, таке інше. Чому вони не зробили такої заяви по Білорусі? Наскільки я знаю, що ОБСЄ не було присутнє на виборах в Білорусі, вони не можуть зробити цієї заяви, бо їх там просто не було, розумієте? Я правильно відповів, да, чи ні? Так. Так що тут, як ОБСЄ може там признати чи не признати, їх не запросили. Там були представники Росії, Білорусі, я не знаю, хто ще там був на цих виборах. Ну, схема откатана, ви ж пам'ятаєте, як на Росії голосували на пеньках за зміни, як вони гвалтували свою конституцію, а потім сказали, що ну, це наша нова конституція, обнулення Путіна. Це приблизно таке саме було в Білорусі. Ось. Абсолютно згодна з вами. І ось зараз я в Україні, я бачу, як українці ставляться до білорусів, я щиро кажу, я докладно ведаю, що кроку назад не буде. Не буде. Все, ось Білорусь, яна пройшла, як би не казали, що не подобаються протести, що яны павінны быць больш радыкальнымі. Ну, па-першае, канцэнтрацыя чарнашмотачнікаў, яна не зменшылася, таму што я нагадаю, ўсё ж такі Хуйло выслала сваіх спартанцаў да нас, гэта небяспечная гісторыя. Вось, і па-другое, тая міжнародная падтрымка, якая зараз ідзе ў бок беларусаў, тое, што мы робім з боку дыяспар, вядома, яно павінна таксама сыграць сваю ролю ключавую. Я в Украине занимаюсь тем, что дапамагаю беженцам з Беларусі, не тому, что я вельмі люблю беженцаў з Беларусі, вядома, я стаўлюся да сваіх грамадзян вельмі добра, але у жніўні месяцы я зразумела, што моя Украіна, напэўна, ужо і так перагружана сваімі бедамі, каб прымаць яшчэ беженцаў з Беларусі. Таму у гэтым сэнсе мы працуем у антыкрызісным цэнтры «Беларускі дом», мы перацягваем, скажем так, увагу украінскіх грамадзян з беларусаў, і мы запрашваем дапамогу з-за мяжы, то бок дыяспоры беларускія, зараз яны аб'ядналіся паміж сабой, і зноўку знаёмства беларусаў зараз адбываецца на сусветным узроўні, што вельмі важліва. А што яшчэ больш важліва, у рамках нашых праектаў валанцёрскіх мы пачынаем сябраваць з украінскімі дыяспорамі, і я мяркую, што ў хуткім часе мы будзем яшчэ праводзіць такія міжнародныя стрымы, дзе беларусы і украінцы будуць распавядаць, як яны адчуваюць сябе за мяжой і якую дапамогу яны надаюць таксама сваім сваякам, таму што гэта вельмі важліва. Мы робім усё магчымае, каб Украіну не абрамяняць тымі беларусамі, якія сюды едуць. Жытло, харчаванне, вопратка, медыкаменты нейкія, дапамога юрыдычная, псіхалагічная. Гэта зараз бяруць на сябе ўсё беларусы, якія дапамагаюць беларусам, а украінцы нас падтрымліваюць цудоўнымі песнямі, жартамі, падтрымкай рознай. Таму ў гэтым сэнсе я лічу, што мы спрацавалі ў гэтым поле якасна і клёва.
Дякую, Хелен. Тут люди підходять. Ілля он пише, Дячковський, наш постійний глядач, Дачковський, вибачте. Сергій Іванович, назовіть глядачам свою співрозмовницю знову. Не всі дивляться спочатку стріму. Хелен Мінська, зараз я навіть що зроблю? Я зараз скину посилання на Фейсбук. Ось, і заходьте на її сторінку, і там вся інформація. Зараз я скину, так. Канали поки що в Ютубі не працюють, поки це до березня місяця, я так розумію, там 2 страйка, так? Так. Так. Ну нічого, переможемо. Не впершиню. Так, ось сторінка на Фейсбуці, копіювати. Я зараз скину в чат посилання. Будь ласка, заходьте туди, приєднуйтеся. Якщо потрібна якась інформація, там буде вся. Ану, перевірте, будь ласка, правильно я скинув посилання. Так, і щось іще я хотів запитати. Я тут спілкувався з білорусами. Кажу, які ваші прогнози на цей рік і майбутній рік? То, ну, всі такі, хто більш-менш аналітично тут ситуацію розкладував по полочкам, по полицям, прогнозували, що Лукашенко 21-й рік зустріне в Мінську, а от чи зустріне 22-й рік, це дуже велике питання. Ну, ми будемо сподіватися, що так воно і буде. Якісь прогнози, мабуть, зараз невдячно ще на початку року робити, так, Хелен? Чи можете щось? Я не люблю вангаваць, я не люблю рабіць нейкія прогнозы, тому што сітуацыя ў Беларусі, вы бачыце, яна зменьваецца, і яна таксама сама сітуацыя дэцэнтралізавана. То бок мы ад іх чакаем аднаго, яны робяць іншае, мы думаем, што яны зробяць вось так, а яны робяць па-іншаму. Плюс зараз з'яўляюцца пэўныя пытанні да тых умоўных лідараў, нібыта апазіцыі, якія, ну, я хацела бы адразу абмежаваць, сябры, вось тая апазіцыя, якая існуе, жывая, часціна якой зараз за кратамі, мы дакладна ведаем, што людзі, якія нанова прыйшлі, яны не былі дагэтуль у палітычным полі Беларусі. І ў гэтым сэнсе вось гэтыя людзі, якія нанова з'яўляюцца, ну давайце прыглядацца, той жа Валер Цыпкала, якой марыў пра тое, каб мы аб'ядналіся з Рашкай, ну давайце аб'ектыўна, гэта будзе, напэўна, астатні чалавек, якому я пацісну руку. І то гэта, напэўна, мяне неабходна будзе вельмі прымусіць да гэтага. Таму што я абсалютна старонніца таго, што краіна, ёсць нацыянальныя адзнакі, ёсць родная мова. Зараз беларуская мова, дарэчы, яна вельмі набірае зноўку абароты. Я бачу, што ствараюцца новыя суполкі. Беларусы, якія прыязджаюць ва Ўкраіну, што самае цікавае, яны прыязджаюць сюды рускамоўнымі, а праз там 2-3 тыдні я з імі размаўляю, мы пастаянна на сувязі, яны пачынаюць са мной размаўляць або беларускай трасянкай такой, або украінскай. То бок людзі сацыялізуюцца, і мова яна прыходзіць. І таму прагнозаў няма. Што мы робім? Мы зараз запускаем працэдуру агульнай юрысдыкцыі па тых справах, якія ў нас ёсць на руках. Мы высвятляем прозвішчы тых злачынцаў, якія ў Беларусі ёсць. Мы падтрымліваем тых, хто ўходзіць у страйкі. Тую брахню пра фонду, якую вы чуеце, што фонды падманваюць, грошы не выплочваюць. Сябры, вельмі важліва. Дыяспары свету беларускія прынялі рашэнне, што няма сэнсу створваць нейкія фонды, калі ёсць кейс, калі ёсць чалавек, якому неабходна дапамогу надаць, і мы бярэм гэтую дапамогу адрасна. То бок ёсць чалавек, якому неабходна надаць дапамогу, і ёсць чалавек, якой гатоў надаць гэтую дапамогу. І ў гэтым сэнсе фарміраваць фонд, дзе акумулююцца сродкі, проста бессэнсоўна. Таму дыяспары зараз працуюць, мы таксама так працуем. У нас тут выключаецца транзіт праз ініцыятыву, і, ну, шчыра кажу, фактычна красці няма з чаго, таму што ты грошы гэтыя транзітныя не бачыш. Але ты ведаеш, што чалавек запрасіў дапамогу, ты звярнуўся да дыяспары, дыяспара дапамагла, усё, пытанне зачынена. Таму ў гэтым сэнсе ўсе зараз убросы, што фонды, мы там нейкія хуліярды даляраў дзесьці злілі, прапілі, прагулялі, пракаталі. Слухайце, ну гэта ўсё фількіна граматы, і украінцы, я зноўку кажу, яны разумныя, разумеюць, што ўсе гэты фейк-ньюс, якія накіраваны роўна на тое, каб
раздробіць нас і не даць працаваць і не даць згуртавацца і аб'яднацца вакол беларусаў. Таму не вядземся на гэтыя все разводы, працуем далей. У Беларусі ўсё будзе добра. Я пытала ў беларусаў, яны чакаюць свайго часу, яны знаёмяцца, яны ў дворыках, потым гэтыя дворыкі аб'ядноўваюцца ў раёнчыкі, потым раёнчыкі аб'ядноўваюцца ў мястэчкі, і ў павясне мы хутчэй за ўсё пабачым новую Беларусь, шматтысячную. Таму ў гэтым сэнсе ніколі не губляйце надзею. Мы не можам павярнуцца назад. Слухайце, паглядзіце на мяне. Ці магу я зараз павярнуць свае вочы назад і сказаць: окей, я прабачыла Лукашэнку, няхай ён кіруе яшчэ маёй краінай 5 год. Вы можаце сабе ўявіць, я так-то бачыла смерць, якая зараз ратуе беларусаў, і што я змагу яму прабачыць? Мне дзіцёнак 16 год ведае, што адбываецца з падлеткамі ў Беларусі. Глядзіце на мяне, я не магу разгарнуць вочы і сказаць, што я яго прабачыла. Ніколі. Дякую, Хелен, дякую глядачів каналу. Якщо в кого є якісь запитання, в принципі, так, обговорили трошки, да, прояснили ситуацію. Це тільки початок року, подивимося, може дочекаємось, почнеться весна, щось зміниться, може раніше щось зміниться, будемо чекати яких-то дій і від опозиції, і від влади, тому що дуже цікаво, вони там за цю конституцію, за реформу, збираються вони щось зробити, щоб збити цей накал народного спротиву. Так? А до глядачів каналу я ще раз скину посилання на Facebook до Хелен. Заходьте, будь ласка, туди. І якщо у вас виникнуть якісь запитання більш конкретні, можете туди писати і отримувати безпосередню інформацію правдиву, без всяких викривлянь. Окей, дякую, Хелена. Я так сподіваюся, дивіться, 1 година пролетіла, буквально як 10 хвилин, дуже так вдало, поспілкувалися. Що буде неясно, я думаю, глядачі напишуть у Фейсбук, правильно? Так, калі ласка, запрашайце. Я щиро дякую чату, я бачу, што вы актыўныя, ведаеце, бываюць час ад часу такія паведамленні ні пра што. Я щиро дякую за тое, што канструктыўны чат. Я вас падчытвала ўвесь гэты час, таму дзякуй, сябры, што вы не застаецеся па-за гісторыі Беларусі, таму што я заўсёды кажу, страціўшы Беларусь, ёсць верагоднасць, што я страчу Украіну. Таму сэрца маё ў Беларусі, душа ва Ўкраіне, змагаемся абавязкова, і ўсё у нас будзе класна. Все, всім дякую, до побачення, живи Білорусь. Жыві вечна, слава Україні!